Дарагі браты і сёстры, пачынаецца лета, да? І гэта час, калі вось мы ўсе думаем, куды, якую пілігрымку мы сёлета пойдзем. У мяне ёсць вельмі шмат сяброў, вось не толькі якія ведаюць мяне праз гэтае відэаказанне, але перш за ўсё у мяне ёсць вельмі шмат сяброў праз пілігрымкі. Вельмі шмат людзей па ўсёй Беларусі ёсць тых, з якімі мы прайшлі сотні кіламетраў. А хто ведае, можа, з нейкім прайшлі і 1000. Нават упэўнена, што ёсць такія, з якімі прайшлі 1000. Вось вы таксама пытаецеся ў мяне, калі і куды я іду ў гэтым годзе ў пілігрымку. Цяпер бачым, што ёсць розныя ролікі, рэкламы, запрашаюць святары, моладзь у тую іншую пілігрымку. І таму вось, скарыстаючыся гэтай аказіяй, таксама я хачу вас запрасіць, калі хтосьці не ведае, куды можна пайсці ў пілігрымку, я ведаю, я вас запрашаю ў пілігрымку полацак буслаў, якую ў гэтым годзе мне даверылі полацкае духавенства і ксёндз Францішак Весці. Буду рады сустрэцца асабліва з тымі пілігрымамі, з якімі мы ўжо стапталі не 100 кіламетраў. Дзякуй вялікі, калі вы пойдзеце разам. Чакаем!